У адным старым народным псальме яшчэ з 18 стагоддзя былі такія радкі. Чалавек мізэрны, ты ёсць порах земны, не думай на ўроду, бо пойдзеш да гробу знянацку. Дарагія шаты пагніюць на латы, не думай на славу, не возьмеш у яму да гробу. Мяне завуць Васіль Калач, сёння пагаворым пра смерць. Шляхецкая пахавальная традыцыя, звычаі, тэстаменты ды само стаўленне да смерці, якое моцна рознілася ад сённяшняга. З мяне расповед, ад вас лайк, падпіска і данат. Гэта не цяжка. Смерць суправаджала чалавека ад дзяцінства, была паўсюднаю. Холад, голад, мор, войны. Старая з касой магла завітаць у кожную хвіліну, і чалавек меў быць падрыхтаваны. Так вучыла традыцыя, царква і касцёл. Адсюль матыў танцаў смерці вядомы ад сярэднявечча і да часоў барока. Вайна і смерць – асобная тэма, але не магу не ўзгадаць цікавы выпадак з мемуараў. Было тое на адной з бясконцых войнаў з Масковіяй. Ян Хрызастом Пасек з калегам Качэўскім пасля бою вырашылі адпачыць. «Пані Яне, – кажа Качэўскі, – а чаго маем кулак пад галаву класці? Пакладземся замест подушкі на тым маскалі». А ляжаў паблізу тлусты маскаль пастрэляны. Я кажу: «Добра для кампаніі». Ён з аднаго боку, я з другога, так і заснулі. Аж калі дзень зачынаўся, там у ім штосьці грудкнула. Мы абодва падскочылі. Падобна, што там яшчэ заставаўся дух. Такая гісторыя. Такія адносіны да смерці амаль сямейныя. Быў панятак добрай смерці. Гэта калі ты паспеў раздаць пазыкі, усіх прабачыць, блаславіць дзяцей, пацалаваць крыж, а паміраеш побач з блізкімі. Міхаіл Казімір Радзівіл Рыбанька доўга апісвае, як адыходзіла яго жонка Уршуля Радзівіл, ды падводзіць рысу. Вымаіўшы, Езус Марыя Богу па-анёльску духа аддала, як праўдзівая хрысціянка, мяне пакінуўшы на тым падоле. Плачу у вялікім смутку. Дрэнная лічылася смерць самазабойцы. Іх целы не толькі не хавалі на могілках, але часам забаранялі нават выносіць праз дзверы. Як тады? Выкідвалі праз вокны, або выцягвалі тварам уніз. Хавалі на дарозе, пры дарозе, на якім-небудзь капцы. Тое месца пасля лічылася нядобрым. Паводле размаху і пышнасці, магнацкія пахаванні часам пераўзыходзілі вяселле. Казалі часам, што цэлыя маёнткі і гаспадаркі руйнавалі не шлюбы, а акурат пахаванні. Пра пахаванне Міхаіла Казіміра Радзівіла Рыбанькі чытаем, што туды з'ехалася такая колькасць родзічаў, гасцей, духавенства і манахаў розных ордэнаў, што яны наўпрост не змясціліся ў нясвіжы. Давялося ставіць шатры па-за горадам. Па ўсіх нясвіжскіх касцёлах службы адпраўлялі ад поўначы да позняга абеду. Збыткоўныя сталы, каштоўныя і пышныя, стаялі ў замку, у кляштарных сталовых і шатрах. Падавалі дастаткова віна, якога хацеў. Бугорскага, шампанскага, бургундскага. Што казаць, Радзівілы? Урачыстае пахаванне – гэта некалькі эпізодаў. Вынас цела, працэсія, прамовы, укладанне ў фамільны склеп ці ў падзямеллі касцёлу. У прамовах аратары пералічвалі заслугі памерлага, а таксама прашчураў яго роду. Калі паміраў дзяржаўны саноўнік, ламалі ля труны кап'ё, булаву ці іншы атрыбут улады. Калі апошні з роду, ламалі герб. Памінкі, канешне. Калі памёр дзед Юльяна Нямцевіча, памінкі пачалі ў абед і скончылі позна ноччу. Келіхамі пілі за мёртвага, пілі і плакалі, плакалі і пілі. Віно расчульвала сэрцы і зноў іх суцяшала. Часам памінкі сканчаліся сапраўднымі бойкамі. Тады ўваслед за нябожчыкам на той свет адпраўлялі некага з гасцей, каб распавёў памерламу, як яго паміналі, хто прыйшоў, што пілі, елі, што казалі. Цікава ж. Важнай справай было напісанне тэстаменту, запавету. Часам бывала, захварэў чалавек і ўзяўся адразу пісаць.
на ўсялякі выпадак. Гэта не проста юрыдычны дакумент, але апошняя воля. Калі аўтар адукаваны, начытаны, то тэстамент будзе дасканалым у плане мовы з прыслоўямі на лаціне, зваротамі да святога пісьма і статуту ВКЛ. Часам у канцы прыдатак. Пісана рукой маёй уласнай. Гэта было важна. Напрыклад, канцлер Астафій Валовіч быў чалавекам з добрай адукацыяй ды спецыфічным пачуццём гумару. Пісаў, што не трэба яго хаваць з шыкам, бо ж не на вайну ідзе. Таксама не трэба надто прыгожваць коняў, якія павезуць труну. Тыя не паскардзяцца, а Богу ўсё гэта абыякава. Дарэчы, згодна даследчыку Дзянісу Лісейчыкаву, мова 90% тэстаментаў магнатаў і найбольш уплывовых людзей ВКЛ 16 стагоддзя старабеларуская. І толькі пад канец 16 стагоддзя з'яўляецца, а пасля і дамінуе польская. Па тэстаменце таксама можна казаць пра канфесію памерлага. Калі няма ўзгадкі Святой Тройцы, значыць пратэстант. Праз тэстаменты добра адсочваюцца адносіны ў сям'і. Асноўныя спадкаемцы – сыны ці сын, калі ён адзіны. Калі пара бяздзетная, то сужонкі пераказваюць майно адно аднаму, але бываюць выключэнні. У тэстаменце Васіль Пятровіч Загароўскі нічога не пакінуў жонцы Кацярыне Чартарыйскай. Больш за тое, яна не мела права падыходзіць блізка да маёнтку і выхоўваць яго дзяцей, бо збегла з дому за 2 гады да таго. Благая жонка. Ці Стэфан Якімовіч. Той пісаў, што жонка не дапамагала яму падчас хваробы, таму не толькі нічога не пакінуў ёй, але і забараніў блізкім пра тую клапаціцца. Міхаіл Казімір Радзівіл-Рыбанька, якога мы ўжо згадвалі, цяжка перажываў смерць першай жонкі. Сам доўга хварэў пасля яе скону. Але ўжо праз паўгады чакаў дазволу на новы шлюб. Доўга заставацца ўдаўцамі, асабліва мужчынам, было не прынята. Норма, калі шлюб другі ці трэці, ды яшчэ з вялікай розніцай ва ўзросце. Смерць дзяцей у той час была частай з'явай. Таму, калі дзіцёнак паміраў у зусім малым узросце, а ў сям'і застаюцца яшчэ дзеці, боль быў меншы. Часта пісалі «Бог узяў», і на гэтым усё. А вось калі паміраў дарослы нашчадак, асабліва старэйшы сын, гэта была вялікая бяда. Той самы Радзівіл-Рыбанька, калі памёр яго 17гадовы сын Януш, запісаў: «Кавалер быў зусім дарослы, вучоны і здатны айчыне служыць. Асіраціў нас бацькоў сваіх. Мы з жонкай былі ў такой роспачы, што мала не памерлі з жалю, і каб нам абаім крыві не пусцілі, пэўна б не жылі». Вось тут вельмі цікава, бо тагачасная медыцына была слабой у плане нервовых хваробаў ды дэпрэсіяў. Таму пасля балючых смерцяў блізкіх шляхціцы часам пісалі ў дыярушах пра роспач або невядома якую хваробу, якой не маглі даць рады лекары. Ці самлеў без прычыны, а прычынай быў боль па памерлым блізкім. Тое самае, што і зараз. Чалавечае. Людзі думалі пра смерць загадзя. Будавалі і паднаўлялі фамільныя склепы, каб спачываць разам са сваімі. Дзе родзічы ляжаць? Часам пісалі ў запаветах пахаваць пры капліцы бацькі ці побач з жонкай, мужам, якія адышлі раней. Чалавек мог удакладніць, па якім абрадзе яго адспяваць. Водлук закона греческага ці абычаем збору евангеліцкага. Загадзя маглі рыхтаваць і труну. Да часу смерці яна магла чакаць у кляштары або нават у доме шляхціца, напоўненая зернем. Адкладзеныя грошы з пазнакай на маё пахаванне таксама норма. Або замовіць надмагілля майстру, а паэту эпітафію. Дарэчы, ад часоў Напалеона ў нас прыйшла мода на піраміды і абеліскі як помнікі. Цікава ж самому выбраць і зацвердзіць. Дзіўна? Не. Практычнае і цвярозае стаўленне да працэсу. Пераказвалі грошы касцёлам і цэрквам. Пахаванні ў храме ці на храмавай тэрыторыі розніліся, у сярэдзіне прэстыжней. Але заплаці. Крыштаф Мірскі запаведваў бернардынскаму кляштару 5000 злотых на пахаванне ў сцяне друйскага касцёлу. Ян Корсак-Горскі 20200 злотых за пахаванне пад алтаром глыбоцкага касцёлу.
А вось за месца на могілках пры тым жа касцёле Разалія Корсакава дала ўсяго 500 злотых. Немалыя грошы. І гэта ж зусім не сталіца. Здараліся і канфузы. У 1724-м иезуиты выкралі цела Адама Кісяля з базыльянскай капліцы, каб пахаваць у сваім касцёле і атрымаць гешэфт. Грошы на ратунак душы, дарэчы, чалавек часам ахвяраваў не толькі храмам і манастырам, але і жабракам, людзям Божым. Усе мы чулі пра парадны сармацкі партрэт. Але быў яшчэ пахавальны сармацкі партрэт, які выстаўляўся пры труне, асобны жанр мастацтва. А вось вяршыняй пахавальнай культуры раскошныя рыцарскія надмагіллі. Часам для іх вырабу запрашалі нават замежных майстроў. На старадаўніх барэльефах рыцары і героі нібыта не паміралі. Наўпрост спяць. У сваіх тэстаментах шляхта часам прасіла пахаваць пад грушкаю, на горцы, у бярозавым гаі. Пятро Магіла нават пісаў у 1646 годзе, маўляў, нельга хаваць людзей у полі, гэта дзікунства. Значыць, была папулярная практыка, калі з ёй змагаліся. Вось яна, шляхецкая душа, якую не замкнеш у касцёльных мурах. Хочацца свабоды нават пасля смерці. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!